Сонце свеціць, неба блакітнае, а на вуліцы ўсё роўна мінус 20. Думаеце, што гэта холад? Але раней у Беларусі было ў 2 разы халадней. Сардэчна запрашаем у беларускую гульню тронаў, дзе Віцебская вобласць афіцыйна самае зімовае месца краіны. Вышыня сумётаў у гэтым сезоне такая, што беларускія дарожнікі маглі б адкрываць уласныя гарналыжныя трасы прама ў дварах. Калі параўнаць, то сярэдні сумёт у Віцебску зараз вышэйшы за капот вашага аўто, а месцамі дасягае росту добрага зубра. А ці ведалі вы, што беларускі мароз лепшы касметолаг? Замест дарагіх пілінгаў ледзяныя іголкі ў паветры, якія прымушаюць кроў бегаць хутчэй. У Беларусі снег можа ляжаць ад снежня да сакавіка, а часам і ў красавіку. Гэта азначае, што зіма можа доўжыцца амаль палову года. І пры тым, што апошнія гады былі адносна цёплыя, зіма ў 2026 годзе апынулася асабліва снежнай і марознай у параўнанні з папярэднімі сезонамі. Гэта толькі малая частка таго, што хавае Беларусь. Вось так, падпісвайся, і ў наступным выпуску мы пакажам самую смачную традыцыю Беларусі.